Для подорожья цудоўная любая пора года. У подорожья может отправляться при любым надворье, коли есть такая машина, як Чанань. И у подорожья мы будем отправляться з маёнтка Падарожск. Маёнтак Падарожск месціцца ў аднайменным мястэчку непадалёк ад Ваўкавыска на старажытным шляху на Бярэсце. Першая згадка пра гэты маёнтак знаходзіцца ў метрыцы Вялікага княства Літоўска за 1507 годам. Доўгі час сядзіба была ў занядбанні, але зараз тут вядзецца будаўніцтва музея беларускай шляхты і неабходна для прыняцця турыстаў інфраструктуры. Ну что, поехали, а по дороге слухаем свое. Намаляваным лузе маляваны шлях, ён вядзе ў горад наўскасяк. За дрэвам папяровы двор, кардонны кот, ахова і дазор. Шановному яснавяльможнаму панству добрага дня! А вось вандроўныя сцежкі-дарожкі прывялі мяне сёння, шановнае панства, у вёску Мясяцічы. А знаходзіцца гэтая вёска ў Пінскім раёне Брэсцкай вобласці, былое Вялікае княства Літоўскае, а сёння рэспубліка Беларусь. Сміхаюцца фіранкі з песні ўрад і з кардонных філіжанак. Бакалы пах, будуеш домік шчасця ў сваёй душы, будуеш домік шчасця ў сваёй душы. Кардонны домік любіць гасцей, сюды заходзіць радасць усё часцей. І за кардонны столік сядае смех, тут кардонныя жарты на ўвесь паверх. Вось гэтая вёска Мясяцічы, шановнае панства, она знаходзіцца вось на ўзвышшы паміж дзвюмя палескімі рэчкамі Прыпяццю і Стырай. Ну і вось людзі тут пасяліліся на гэтым узвышшы вельмі даўно. Можа, яшчэ тады, калі толькі Бог стварыў зямлю. Вот што, пажанае панства. Ну, спачатку вся зямля была ў вадзе, і Бог плаваў па гэтай вадзе на чоўніку. А там вада пачала спадаць, і Бог уже хадзіў пешшу па зямлі. І вось ён аднойчы ідзе, значыць, глядае, як усё ладненька выйшла ўскрозь. Ну і вось ідзе ён аднойчы, можа, тут дзесьці па гэтым узвышшы ішоў, аж бачыць, калюжа, але калюжа паляшук сидіць. І ўжо з гэтай калюжы рыбу цягае рукамі, значыцца. Ну, Бог падышоў да гэтай, кажа, а скуль ты тут узяўся? А ён кажа, Господи, а хіба вы мяне не бачылі? Я ж тут заўсёды быў. Ну, он кажа, раз ты тут був, то тут ти вже і заставайся. Ну, відаць, з таго часу вось палешукі тут на палесе і жывуць. Дарэчы, вось некаторыя кажуць, што славяне пайшлі менавіта з беларуска-украінскага палесся. Адсюль вось яны пайшлі рассяляцца па ўсёй Еўропе. Ну, і я скажу, што месца гэта вельмі старажытнае. Тут жа ля вёскі знойдзена стаянка бронзавага веку, таксама знойдзена стаянка жалезнага веку. Так што людзі пасядзіліся даўненька тут, пажанае панства. Ну, але ў летапісы вёска патрапіла толькі ў 16 стагоддзі. І вось у кнізе рэвізіі пушчаў і пераходаў звярыных Вялікага княства Літоўска гэтая вёска завецца Мясцячычы. Гэта значыць, што назоў у вёсцы далі перасяленцы з места. А вось з горада. Ну, можа, недзе з места Пінска сюды прыехалі і пасяліліся, можа, шляхта пасялілася. Дарэчы, вось гэтую вёску, суседнія вёскі, так і завуць шляхта альбо шпакі. Ну, а шпакамі гэтую вёску звалі таму, што ў большасці людзей тут прозвішча мела шпакоўскія. Ну, а хавалі мясцовую шляхту тут, на вясковых могілках, побач з сялянамі.
Са слоў мясцовых краязнаўцаў, першая ўзгадка пра вёску гэта 22 красавіка 1516 год. І належала гэта вёска Мясяцічы тады вось не шпакоўскім шляхцічам, а Літвіновічам, братам Мартіну і Івану Літвіновічам. Ну і ў 1524 годзе наша каралева Бона пацвердзіла вось гэтым братам правы на валоданне гэтай вёскай Мясяцічы. Пазней гэта ж зрабіў і сын каралевы Боны Жыгімонт Аўгуст. Ну, а далей ужо пра шляхціцаў Літвіновічаў мне нічога, на жаль, не вядома, як і пра іншых гаспадароў гэтай вёскі Мясяцічы. Ну, вёска гэта была шляхецкая, жила тут шляхта на сваім кавалку зямлі кожны, ну і жылі, зямлю аралі і маліліся пану Богу за здароўе гаспадара Вялікага княства Літоўскага і караля Рэчы Паспалітай. І вось калі Рэч Паспалітую пачалі дзяліць на часткі, то наш з вами вось зямляк Тадеуш Касцюшка узняў паўстанне за аднаўленне незалежнасці. І вось думаю, што шляхта мясяціцкая тады стала вось пад сцягі Тадеуша Касцюшкі, і разам з ім яны змагаліся супраць расейскага войска. Ну і вось у тым жа 1794 годзе, калі было ўзнята паўстанне, тут у гэтай вёсцы Мясяцічы была збудаваная новая уніяцкая царква. І хто ведае, можа, тую царкву уніяцкую у 1794 годзе мясцовыя жыхары збудавалі ў памяць пра палеглых сваіх землякоў, што загінулі баронячы айчыну. І вось тая царква, прайшоўшы праз усе выпрабаванні, захавалася і па сённяшні дзень. Сёння гэта праваслаўная царква Параскевы Пятніцы. І вось з 1794 года і па сённяшні дзень гэты храм ніколі ні пры якіх уладах не закрываўся. Гэта царква намолена не адным вось пакаленнем палешукоў. І штогод на 10-й тыдзень пасля Вялікадня тут адбываецца мясцовае свята Дзясятуха. Кажуць, што гэта традыцыя пайшла яшчэ з часоў уніятаў. Ну а за польскім часам вось Дзясятуха гэтая традыцыя была прымеркавана да святкавання Маці Божай Мясяціцкай. І сюды прыязджаюць шматлікія паломнікі, сярод якіх шмат вось хворых людзей, якія ідуць хрэсным ходам і дакранаюцца да цудадзейнага абраза Маці Божай, які валодае гаючаю Божаю сілай. Цудадзейны абраз Маці Божай Мясяціцкай быў знойдзены пад канец 19 стагоддзя мясцовым жыхаром Іванам Шпакоўскім. Ён быў плытагонам і ганяў плыты вось па рэчцы ў Кіеў. Ну і аднойчы ноччу ён убачыў, што па рэчцы супраць плыні плыве нейкая дошчачка і свеціцца. І вось ён гэту дошчачку выцягнуў, вылавіў з рэчкі і пабачыў, што на ёй выява Маці Божай. І вось ён гэты абраз Маці Божай прывёз сюды ў Мясяцічу вёску, у сваю хату. І дома ён пачаў прасвятляцца гэты абраз. Ну і з ім пачалі адбывацца розныя цуды, і Іван Шпакоўскі той абраз аддаў у царкву. Цудадзейны абраз Маці Божай Мясяціцкай добра вядомы тут на Палессі. І вось калі мясцовыя жыхары за польскім часам яшчэ ездзілі ў Амерыку ў заробкі, то там, у Нью-Йорку, яны замовілі для цудадзейнага абраза Маці Божай кіот. І адтуль з Нью-Йорку прывезлі яго сюды і ўпрыгожылі вось цудадзейны абраз, вось Маці Божай Мясяціцкая. І сюды людзі прыязджаюць не толькі з Палесся, а з усёй Беларусі, з Украіны, каб дакрануцца да цудадзейнага абраза і ацаліцца. Да гэтага абраза людзі дакранаюцца, як колісь дакраналіся да адзення Ісуса Хрыста, каб ацаліцца. І Ісус Христос такім казаў, што мацуйся, вера твая уратавала цябе. Чиста лилея, яснеешь на небе зарой. Мы надто благие, дни наши лихие,
счастливыми только с тобой. Коли мы поблудим, про Бога забудем, от сердца своего не пихай. Першым вось на дзесятуху пачаў рабіць хросныя хады тут у Мясяцічах у гонар Маці Божай Мясяціцкай, пачаў святар Іоанн Кірдан. Пра яго расказваюць, што ён палову жыцця людзей бараніў са зброяй у руках, а другую палову з крыжам. І ён вось нарадзіўся на Ўкраіне і быў афіцэрам. Ён даслужыўся да звання палкоўніка і ваяваў супраць бальшавікоў. Ну і калі бальшавікі перамаглі, ён апынуўся вось тут, на гэтым Палессі пінскім, якое тады ўваходзіла ў склад Польшчы. І якраз тады вось у царкве не было святара. І мясцовыя жыхары згадзіліся на тое, каб палкоўнік Іван Кірдан стаў іхнім бацюшкам. І палкоўнік Іван Данілавіч Кірдан стаў айцом Іоаннам і цалкам апраўдаў давер вось мясцовых жыхароў. Ён вельмі добра ведаў пісанне і дзетак мясцовых вучыў Божаму закону. Айцец Іоанн адрамантаваў царкву і цалкам быў адданы вось сваёй справе. І ён вось бараніў людзей і царкву пры першых саветах, пры немцах, пры другіх саветах. І вось ні фашысты, ні камуністы яго не краналі. Памёр протаіерей Іоанн у 1955 годзе, якраз пасля Вялікадня. І вось пахавалі яго каля царквы, тут на цвінтары, і ў дамавіну паклалі і ягоны ваенны мундзір. А яшчэ расказваюць, што і вось пры жыцці Іоанн Кірдан вельмі любіў спяваць. Бывала, браў гітару, расчыняў дома акно і спяваў песні. Тады збіралася да яго ці не ўся вёска. І кажуць, вельмі любіў ён, бывала, адзягнуць якую палешуцкую народную песню. Коли двері на колодці, коли грати на віконці, отже пастка на дракона вже готова гонорова. Коли сніг бриніє днями, коли сни брудні удами, отже пастка гонорова на дракона вже готова. Добрым словам айца Іоанна ва ўспамінах узгадвае пісьменнік Федар Одрач, які нарадзіўся і вырас вось тут, у гэтай вёсцы Мясяцічы. Сапраўднае яго прозвішча Шаламіцкі. Ну, а псеўданім Одрач ён узяў ад урочышча Одрач. Ну, гэта значыцца ад рэчкі Одрач. І вось Федар Одрач піша, што айцец Іоанн быў строгі, але справядлівы. І з яго павінны браць прыклад не толькі святары, але і кожны чалавек, які хоча жыць па сумленні. Федар Одрач нарадзіўся тут у 1912 годзе. Тут ён вырас і адсюль паехаў вучыцца ў Вільню. Ён паступіў у Віленскі універсітэт і, скончыўшы яго, вярнуўся зноў на Палессе і на Палесе тут настаўнічаў. Ну, а падчас Другой сусветнай вайны Федар Одрач выехаў у Канаду. І вось у Канадзе ён напісаў свае ўспаміны, дзе апісаў пачатак Другой сусветнай вайны. Ён напісаў прыход сюды на Палесе бальшавікоў. Ну, таксама напісаў шмат апавяданняў, у якіх апісаў вось Палессе і палешукоў. І на турецьких полях там ніщо не розтяга, на турецьких полях там ніщо не розтяга. Таку там ростет далеко трава до кустова. Ах, только ростет, только травка кустова. Ой, по тим же кустам
солдат убив, хто лежав, а погодив житко, стагам солдат б'є, та я лежав. У эміграцыі ў Канадзе Федар Одрач пісаў на украінскай мове. І там жа ягоныя кнігі былі выдадзены і перакладзены на ангельскую мову. Жыў ён у Канадзе, але душой ён быў заўсёды вось тут, у сваёй роднай вёсцы Мясяцічы, пра якую з такою душэўнай цеплынёю заўсёды узгадваў у сваіх успамінах. Ну а памёр палескі летапісец, як яго называюць, у 1964 годзе, там жа ў Канадзе, у Таронта, дзе і быў пахаваны. А ў 2010 годзе сюды вось у вёску Мясяцічы прыязджала ягоная дачка, якая з мясцовымі жыхарамі размаўляла па-палешуцку. Бо так з дзяцінства з ёй размаўляў ягоны бацька Федар Одрач. Час развітацца, шаноўнае панства, няхай Маці Божая атуляе і зберагае нас і нашу айчыну ад розных бед. Да пабачэння!